Пожар у дапаможнай школе абласнога цэнтра. Узгаранне адбылося ў адным з кабінетаў адукацыйнай установы. Задымленага памяшкання персоналу давялося эвакуяваць амаль 70 дзяцей. Паведамленне аб надзвычайнай сітуацыі паступіла выратавальнікам ад адміністрацыі школы. Да месца здарэння на вуліцу Лермонтава былі накіраваны пажарныя разлікі, якія лакалізавалі узгаранне і часткова дэмантавалі пашкоджаныя драўляныя канструкцыі. Паводле папярэдніх дадзеных, агонь пачаў распаўсюджвацца ў кабінеце матэматыкі і інфарматыкі, аднак так і застаўся ў межах памяшкання. На той момант дзяцей у класе не было. Вучні школы знаходзіліся на культурным мерапрыемстве ў актавай зале. Іх эвакуацыя была праведзена аператыўна і арганізавана, што дазволіла пазбегнуць эксцэсаў. К моменту прибытия подразделения МЧС в здании было плотное задымление. В помещении, где находился очаг пожара, было открытое горение. На тушение привлечено 9 единиц специальной техники МЧС. До прибытия подразделений персоналом объекта эвакуировано 68 детей и 25 человек самого персонала. Пострадавших, погибших людей нет. На дадзены момант спецыялісты працягваюць збіраць дадзеныя аб абставінах пажару ў дапаможнай гродзенскай школе. Прычына ўзгарання ўстанаўліваецца. Канчатковая выснова будзе зроблена па выніках арганізаванай праверкі.